Болей за 2000 чалавек сабраліся сёння каля Акадэміі навук, каб адзначыць дзень нацыянальнага вызвалення. Літаральна за паўгадзіны да акцыі ДАІ канфіскавала ў арганізатараў гукаўзмацняльную апаратуру, а без 10:06 усіх папярэдзілі аб страшнай небяспецы і магчымым тэрарыстычным акце. Есть достоверно выверенная информация, что в Республику Беларусь, в частности в городе Минск, прибыли деструктивно настроенные элементы с другого государства. Пока мы их не обнаружили. С Израиля но известно одно, что они намерены совершить провокацию, похоже, как это было 3 июля 2008 года. Нягледзячы на тое, што міліцыя шукала тэрарыстаў, а сабака бомбу, свята працягвалася сваім ходам. А палове 7, каля 20 прадстаўнікоў белай волі з плакатамі «Сыну Перуна» пачалі шыхтаваць прыхільнікаў. З заклікамі «Сапраўдныя нацыяналісты ідуць з намі», яны, як сапраўдныя нацыяналісты, пайшлі ў бок плошчы Бангало. Шэсце дайшло ажно да універсама Рыга, а там, пасля невялікага мітынгу з лозунгамі «Не алкаголю і наркотыкам», хлопцы і дзяўчаты разышліся. У гэты час каля Акадэміі навук святкаванне Дня волі працягвалася. Сустаршыня БХД Алексей Шейн заклікаў пашыхтавацца уздоўж праспекта і махаць сцягамі. Аднак а 7 пару сотень чалавек вырашылі рушыць у бок Якуба Коласа. Непадалёк ад вуліцы Петруся Броўкі шэсце мусіла спыніцца, бо перад імі стаў шэраг АМОН. На працягу амаль 20 хвілін стаялі насупраць АМОН і дэманстранты. Супрацоўнікі міліцыі угаворвалі удзельнікаў акцыі разысціся. Калона дэманстрантаў упарта трымалася і здавалася вось-вось рушыць наперад. Аднак а палове 8 канфлікт вырашыўся мірна. Артур Фінкевіч падзякаваў усім за акцыю і пачаў зварочваць расцяжку «Маладая Беларусь». Людзі сталі разыходзіцца, каб працягнуць святкаванне дома ці ў добрай сяброўскай кампаніі.